let them all read up. Fire in my soul, fire in my heart, till you see me on the other side of stars. I'm going. Oh, the journey starts from where we do first step. No one's sure what lies ahead before embrace. Stand up. Rose baby, muffin death. The way we live somewhere. Nothing easy, get up and go, get it go. Sometimes this journey is about these shares. Out about the destination, not who we're at. No matter how far, No matter how far, how you go, how you go, how you how go. long can you Fuck it, live no time to waste. Gotta take your life, go get it burning. Добрый вечер. Дайте я хутенько гук праверу яшчэ. Так, гук быў нармальна. Трошки прыцішу, бо трошки занадта яго было. Так, ну астатняе ёсць усё. Добрый вечер. Чым займаемся? Сёння праходзім далей персону трэцюю, якую мы апошні раз гулялі 10 пару тыдняў таму. Таму зараз нагадаю хутенька, чым мы займаліся да гэтага. Я толькі сам заскочу яшчэ, каб пабачыць дакладна, у якой сцэне мы ўвогуле. Ну мы ў хаце, усё добра. 11 дзён, не, пачакайце, так, 11 дзён да поўні. Праз 11 дзён будзе Новы год, а ў нас персанажы стаяць перад складаным выбарам. Яны павінны будуць у Новы год абраць, ці збіраюцца яны змагацца далей, альбо яны пагадзяцца на тое, каб іх проста пазбавілі памяці, пазбавілі людзей цёмнай гадзіны, і ўсе проста дачакаліся моманта агульнага апакаліпсісу. Вось. І такі вось выбар стаіць перад персонажамі. Які ў мяне план на сёння? Я разлічваю, што 11 дзён гэта не павінна быць доўга, асабісці, калі нам не скажуць, што трэба ў тартар бегчы кагосьці ратаваць, я спадзяюсь, такога не будзе. Дык вось, нават калі будзе, я думаю, я ўвогуле скіпну сёння. Халера згіне. Дык вось, мы адпраўляемся у тартар. Мы у Новы год абярэм варыянт, у якім мы сціраем сабе памяць. Я думаю, я не ўпэўнены, што гэта ёсць дрэнная канцоўка ў гульне. Паглядзіце. Навагоднія ўпрыгожванні невялічкі. Дык вось. Я магу неяк наблізіць іх? Не? Вось. Дык вось. План такі. Я пайду па шляху дрэннай канцоўкі. Я разлічваю, што гэта будзе ад сілы, можа, 20-30 хвілін дрэннай канцоўкі, то бок, хутчэй за ўсё, нават менш, проста ў кат-сцэне ўсё змесціцца, можа, у купе дыялогаў, нешта такое, па тыпу як персанажы, перад чым яны стаяць, і, проста будзе развівацца гэты варыянт падзей. Я не разлічваю, што ён будзе вельмі доўгі, але калі будзе, то паглядзім. Я больш за ўсё я баюся, што альтэрнатыўная гэта дрэнная канцоўка, мы працягваем гуляць яшчэ 2 месяцы, і толькі тады ўсё скончваецца. То бок мы праглядаем усю гульню до канца, але за гэтага нашага выбара у нас прыйдзецца вяртацца. Вось, таму перад самым гэтым выбарам я захаваюся, паглядзім, куды ён завядзе нас, і калі што, мы вяртаемся на варыянт змагацца, таму што гэта той варыянт, які я жадаю паспрабаваць. Вітаю, Вулчара. Ранкі, я сёння толькі працую, што будзе стрым замест падкаста на шляху да хаты. Без праблем. Я спадзяюся, наш стрым ніяк не спыніцца з-за таго, што можа быць навальніца моцная чакаецца, але сёння ўжо днём была яна. Вось, па некаторых паведамленнях павінна быць яшчэ адна трошкі пазней. Я не ведаю, ці прайдзе яна нада мною ці не. Так. План далей проста дажываем до Нового года, абіраем дрэнную канцоўку, перад гэтым захоўваемся, глядзім дрэнную канцоўку, глядзім, як далёка яна заходзе па часе, і калі што вяртаемся зноў да захавання і ідзем ужо на варыянт змагання. План памерці, так, прыкладна такі. Я спадзяюся, што не будзе 2 месяцаў гульні яшчэ, калі мы абярэм канцоўку з тым, каб забыцца на ўсе падзеі. Так, а зараз у нас нядзеля, гэта значыць, што ў нас ёсць людзі ў горадзе, з якім можам сустрэцца. Мы ў асноўным... Мол, а хто у нас у моле?
меня нават загружаецца. Які момант гэта пачалося? Ну просто для гэтага гэта было імгненна ўсё, і яна упершыню нам, наколькі памятаю, вось так загружалася. Дайце-ка. Не, графіка засталась тая ж самая. Не ведаю. А, ну вось это тоўсты наш social link. Ну добра. Ну, давайте до этой, до святыні. Где 500 на залонг из жорни? Дякую велике. Где ты нам? Пустите. Конечно, все это пройдет з навальніцей. Може бути увогуле ідеальний таймінг. Зараз сонейка світить. Нічого навіть і близько про навальніцю не говорить. Я нагадую, гэта персонаж, які пакрыху памірае. Ён у яго аркана сонца, што дзіўна, але ён чалавек, якому, скажем так, ён просто не пашанцавала са здароўем, і яго бясконца знаходзіцца ў шпіталі, ён памрэ праз некаторы час. Я не памятаю, што яго за хвароба, але вось такі расклад. I'd been reading a book before we met that day. I guess I got so absorbed in it that I didn't realize how cold the wind was. Do you enjoy reading books? I see. That's something we have in common then. Nowadays, reading books is all I do. I find that they give me a way to escape everything else. I can just get lost in the book's private world. Do you read books all the way through? Звичайно, я дочитываю, нават калі не вельмі падабаецца. Oh, Але, you do? скажем I так, don't like to see them. калі я нават то ж самае з гульнямі, я калі гуляюся альбо чытаю кнігі, звычайна я не скончваю таму, што мне не спадабалася. Я звычайна не скончваю таму, што я пераключыўся на штосьці яшчэ. Вось і ўсё. The more engaging a story is, the more I want to get lost in it. But I'm always afraid to finish it. Because once I finish the story, I'll have to come back to reality. This inescapable body of mine. Heartwarming stories filled with hope. Those are the kinds of books I like to read. They give me a little solace when I have to come back to the real world. Я не памятаю, што адзначае аркана сонца. Мне зараз я просто выдумваю. Мне падаецца, аркана сонца адзначае надзею. Мне такое адчуванне, таму што неяк у гэтым персонажа не гледзячы на яго, скажем так, ну, не вельмі вясёлы лёс, у яго ўсё роўна ён поўны такой, яна даволі глыбока ў ім гэтая надзея знаходзіцца. It looks like the sun is already setting. Time is so ruthless. I hope we have another chance to talk. Так. З ким побавіць час, з ким побавіць час. Хто-небудь вольны? Кнігі читає? Усе заняты сваімі справамі. А на мапе таксама нікога няма. З-за таго, што мы прадзяўбылі некаторыя сошал-лінкі, то, напрыклад, той манах, то зараз, можа, і магчымасцяў некаторых у нас і не будзе. Элізабет, у цябе ёсць што? Дякуй. Запыты. У нас есть что-нибудь, что мы можем заработать вельмі хутка? Не. Блин, чым бы заняться тады? У нас, можа, есть нейкія файлы, якія... Ой, не файлы, там прылады, якія мы не паглядзелі, можа, спасылачкі якія. Хоть что-нибудь. Калі што, мы просто тады спаць пойдзем. Ага. Гэта, мне падаецца, падвышае адносіны з кімсьці з персонажаў. Давайте абярем. З
кім у нас яшчэ не максімальныя адносіны. Давайте, ну, Юкары, напрыклад, альбо Фука. Я не памятаю, у нас адносіны з Кіріджы зараз максімальныя. О, результаты экзаменаў. Мы іх прайшлі ў папярэдні раз. Максімальныя адзнакі. Ну, мне падаецца, там увогуле мы разнеслі ўвесь тэст. Марыгана дакладна на палову яго разнесла, нешта там, мне падаецца, палова правільных адказаў была. Мы амаль ажаніліся. Там не зусім як ажаніліся. Яна, хутчэй, жадае быць з намі. І ў выніку мы ў адносінах, так. Просто што я не ўпэўнены, ці ёсць у нас максімальны... Ці гэта максімальны ўзровень адносін. Зараз да яе падыйдзем. Калі будзе магчымасць. У мяне такое адчуванне, што я чуў гэтую лекцыю. Я ж захаваўся ў папярэдні раз, я спадзяюся. Так, ідем до Кіріджа. Зараз яшчэ пагляджу, як у нас адносіны з ёй. Дзе яна? Міцуру Кіріджа. 8 ўзровень. Далёка не максімальны. У мяне такое адчуванне, што мы... Толькі не гаварыце мне, што мы яшчэ якой-небудзь там па тыпу... Я спадзяюся, зараз людзей не трэба... Блін, няўжо мы прапусцілі, я не захаваўся ў папярэдні раз. У мяне такое адчуванне. Так, мы зараз на гэтую самую, на крышу пойдзем. Вось, мы на даху. У нас ужо была гэта размова. Блін. Дайте мне момент, я ще повідомлення трошки притішу. Так, у нас докладно була гэтая размова, і... Блін, няўжо. Ну нічого, з-за того, што мы размову ведаем. Вось, толькі зараз мова адносінах. Окей. Ну нічога, адзінае, што мяне бянтэжыць, гэта самае страшнае, што зараз можа быць, гэта мы будзем ісці ратаваць людзей у Тартары. Вось гэтага я не жадаю зусім рабіць. Так, давайте-ка сістэма захавацца. Ну так, гэта самае далёкае праходжанне нашае. Літаральна, ну, нават і не блізка ўсё астатняе. Блин, мне падаецца, мы літаральна увесь папярэдні стрым ён не захаваны. Калі будзе трэба ратаваць людзей, ці доўга я патраціў у папярэдні раз? Дайце я хуценька зазірну на твічы, можа, дзесьці. Просто я, ну, ўжо шкада, як бы быццам бы, і зараз я залезу літаральна на YouTube, пагляджу ў запісах. Так, плейлисты. Бо зноў жа прабягаць не вельмі жадаю. Так, Persona 3 Reload плейлист. І глядзім апошнія. Так. Мы рабілі. І колькі мы яго праходзілі?
8 пачынаецца і скончваецца гадзіну мы гэта рабілі. Амаль, трошкі менш. 50 хвілін. І дзе мы скончылі на які дзень? Мы скончылі 24-го за 7 дзён до конца. Блин. Не, я не буду. Ведаеце што, у нас адчынены ўжо тартар. Падмацавацца неблагая ідэя, але, ну такое. Я-то думал, что нечто у меня такой 11-й день, я таки, блин, нечто далёка, мы ближэй былі, тым больш, што я разлічыў, што там літаральна менш за тыдзень застаецца. Во, і зараз тэлефаную Элізабет, папярэджвае, што людзей трэба вартаваць у тартары. Ну, добра. Не, мы пропустим тады. На халеру ўжо людзей ў тартара не выратавалі. Мы ўжо і так раней пропусцілі один раз. А, вось пра Югославію, ну, ўсё гэта памятаю ўжо. Пропустим даволі некалькі дзён дыалогаў. Калі будзе магчымасць, даб'ем поўнасцю адносіны з Міцуру. Пачакайце, гэта мы, атрымліваецца, яшчэ не сустракаліся нават на Раство. Ну, не Раство, тут дзень народзінаў імператара. Так. Ніхто кнігі не читає. Юкари DVD поглядеть жадає. Давайте выкарыстаем камп'ютар. Падвысім адносіны з Кіріджа, калі гэтага нам не хапае. Так, ось. Это дадатковыя пункты ў адносіны з персонажам. Мы літаральна просто, больш канцэнтруемся на адносінах, там нешта по тыпу размаўляем з кімсьці на гэтую тэму, я не памятаю, чым сэнс спасылкі, якую я выкарыстаў. Так, гэта дыалог. Ён прыйшоў на месца, дзе забілі сябра нашага капелюшніка. Ой, сёння дзень імператара. Let's see. Пачакайце-ка. Ці ў мяне максімальныя адносіны тады атрымліваецца з дзяўчынкай, з павешаным. Не, не максімальная. Вось мы зараз ёй толькі, яна будзе з'язджаць зараз. Так. Где я там я бачу? Ось. На жаль, буду просто пропускать. Это было уже попередний раз. Well. Так, усе больш натхнёныя на тое, каб змагацца. І тут мы такі абіраем варыянт, у які мы на ўсё забываемся. Не тое. Куды? Горад.
Блін, шкада, што прадзяўблі. Ну як, прадзяўблі? Гэта я прадзяўбаў. У мяне бывае такое ў персоне з-за таго, што ўсё мануальнае захаванне, а ў большасці зараз сучасных гулян трэба, ну, ты нічога не робіш, яны самі захоўваюцца. У выніку у персоне я час ад часу забываюся захавацца. У мяне было такое яшчэ у папярэдняй, у маёй папярэдняй, у пятай персоне. Вось, літаральна нешта свае там 5-6 гадзін просто прагрэсу прадзяўбаў з-за таго, што, ну, можа не 5-6, ну, нешта я сядзеў па тыпу выходныя. Адзін раз прадзяўбаў, пасля гэтага больш не паўтаралася. Але тут, ну, неяк атрымалася. Так. Там, зразумеў, я такі, мне паказваў, што тут нешта цікавае ёсць, а гэта Элізабет. Блин, мне шкада людзей у гэтым самым тартары, але ж, блин, сваіх 50 хвілін таксама шкада. Ну нічога, але раз імі, не пашанцавала ім. Пойдем з Карамару. Роство. So that's why. Хто телефонує? Вось. Добре. Було у нас це попередній раз. Зустрілися з Міцуру на Роство. Але я його пропущу, бо попередній раз уже було. What a suck. Подарунок. Ось це мені подобається. You Дарили. prepared a- Oh, do you have a persona that can read? Thank you. Мне падаецца, вось у гэтым моманце мы дзесьці нагналі зараз папярэдні стрым. Просто мы прапусцілі гэты тартар поўнасцю. Ну і дыялогі ўсе. Я хутчэй за ўсё нам пашанцавала, я яшчэ, мне выглядае так, быццам бы я захаваўся ў сярэдзіне папярэдняга стрыма. Нешта такое, таму што я ўпэўнены, што мы пачалі раней. Так, з кім бы час пабавіць, да? Баба, з табой даўно не размаўлялі, як уступ тебе справа? Баба француз, які прыехаў сюды, в Японію. Oh. So you noticed. Last night, my aunt, she was taken by the angels. Yes, I will try. I'm sorry. You were not expecting to deal with this. My aunt was the reason I was able to come to Japan. Яго тётка загінула. Ну, And now ва she ўсіх will take персонажаў me away. усё
тим або іншим чином зв'язана зі смертю. She helped me so much, but I could not do anything for her. I tried, holding it all inside. I felt that crying would not help me. But when I saw the look on your face, Forgive me, but I cannot sew today. I am going home. Well, see you later. I see you're back. Угу. Так, 6 дьон. Блін. Нічого корисного не тримаю за гэтым. Ну, давайте тоді скинем, побавим. Альбо... А, ежу приготуємо з юкари. Угу. Апошні дзень гэтага семестра. No way. Нічого такого корисного не розмовляють, просто ніякі покупки на Ростов, на Новий год. Hey, what's up? Угу. Завтра починаються зимні канікули. What even? А мені викликали, хто така Майя. Ні. Не глядячи на те, що адносіны з її максимальні, я майже на 100% упевнений, що гэта вось яна. Ну, вельмі яе аватар тады падобны просто атрымліваецца і супадаюць. Шмат чаго супадаюць. Але я так разумею, ну, по типу, кантэкст ёсць, але няма такога, што мы по типу ўсё ж таки даведаліся, хто гэта. Ну, каб на 100%. А ось і Міцуру яшчэ. Або час Міцуру. Зараз гэта будзе максимальна ўжо. Сустрэнемся. О, у яе пакоя. Там ёсць нешта, што яна жадае даць нам. Не халеру яе пакой. Ну, першы раз у яе пакоі. I know what you want to say. Я веду, што ты жадаеш сказаць. Our maid staff assisted with the furnishings. I recognize it's a bit beyond standard for a dorm. Наш персонал пакаёвак дапамог, каб расставіць, ну, набыць усё. І я разумею, што гэта трошкі па-за межамі звычайнага пакою інтэрната. It's almost like a second lounge, isn't it? Yukari says that to me all the time. Капец. Oh, I almost forgot. Быццам бы ў палац прыехалі. Here, I want you to have this. Я жадаю перадаць табе вось гэта. Ключ ад матацыкла. Окей.
Калі што, гэта вельмі важная рэч. Ну, для яе, як, ну, просто, таму што яна вельмі любіць свой мотоцикл. Яе мотоцикл гэта яе сімвал яе свабоды. Вось, таму ключ ад яе мотоцикла гэта важна для яе. I'm not going to run from my future anymore. Я не збіраюся больш бегчы ад маёй будучыні. Rather, there's no longer any need. Іншымі словамі, тут увогуле няма, увогуле гэта і не патрэбна. I don't have to think of my motorcycle as a means of escaping my feelings. Мне не спатрэбіцца больш думаць аб сваім матацыкле, як аб сродку, каб забыцца на свае пачуцці. Though I do regret that I won't be riding it as often anymore. І хоць я шкадую, што мне не атрымаецца на ім ездзіць так часта, як звычайна, I'd rather ride with you. я лепей буду ехаць з табою. Of course, you'll have to sit on the back until you get your license. Зразумела, табе прыйдзецца сядзець ззаду, пакуль ты не атрымаеш сваю ліцэнзію. When this is all over, I'll teach you how to ride yourself. Але калі ўсё гэта скончыцца, я навучу цябе кіраваць самастойна. I'll be looking forward to it. Please do, but remember to be careful. It's still a bit embarrassing to call you by your first name. Яна вельмі цырыманіяльная. Яна вырасла ў сям'і вельмі багатых людзей. Your name is more than just a name to me. It's something special. If I were in danger, it would be my last desperate call for help. Right. So, I want to be with you tonight. Окей. Will you stay with me? Окей. Усё, мне падаецца, весь, скажем так, усё за кадрам застанецца. Калі нешта будзе. Бо мне падаецца, у пятай персоне нічога не было ў выніку. Ну, па тыпу, адносіны хоць і максімальныя, але нічога такого. Нават намёкаў, мне падаецца, не было. Ніякіх. We now bestow upon thee the ultimate form of the Empress within thyself. Угу. Это открыло нам персону Алилат, старожитную богиню. Окей. This really is embarrassing. Ага, я раздзяліў асабісты вечар з Міцуру. Окей. І на гэтым усё. Карамару, вітаю. 5 дзён до Нового года. I suppose. Так, усе накіраваны. Шлюбны аферыст. План быў гэта сам рамансіць усіх. На жаль, нешта за кіхіку у нас пакуль не муціцца ніяк. Так. Гэта адносіны за мне падвысіць. Так. Добра. У нас літаральна няма чым заняцца. Што-небудзь кнігі чытаю. Я гляджу на тое, каб пабавіць людзьмі час, але гэта ў асноўным для падвышэння іх магчымасцяў альбо атрымання чагосьці. Вось, Джунпэй атрымае новую магчымасць зараз. Не, давай уже... Не, мне не цікава. Там мангу читають активно. The hero totally kicks everyone's asses in the end. And that part where he's so exhausted that he like surges with power, it's like his senses heightened to a whole nother level. Would it be so freaking cool if we could do that? Think so? It's gonna be intense, you know. It's what separates the chumps from the masters. You can't just rely on raw strength. Ён, ну, як уже було з іншими персонажами, ён за ось таку взаємодію, ён нешта для себе нове чиняє, розуміння чогось.
Яго ён праз літаральна праз мангу супермовы вучыць. Так, і вось новая характарыстыка крыты, яшчэ вышэй верагоднасць крытоў і яшчэ эмоцыі гэтых крытоў. Это добра. Увогуле Джунпэй вельмі неблагі такі для канца гульні персанаж, таму што ён в асноўным прапануе фізічныя атакі, але розных тыпаў, і плюс яшчэ наверх агонь. Плюс у яго дзве тэургіі, адна з якіх проста наносіць шмат урону, а другая поўнасцю яго лечыць. А праблема ў тым, што калі ты атакуеш фізічнымі атакамі, ты страчваеш здароўе. Вось, то бок ты абменьваешся сваім здароўем. Вось. І гэта для такого персонажа ідэальна, то бок для бойкі ён вельмі сабраны такой сам у сабе. Яму не вельмі патрэбна дапамога. Галоўна, каб ён у свае моманты слабасці, калі ў яго мала здароўя, каб ён не загінуў. My friend wraps up the series. Што невялікая праблема. But with gems like this one, it's better to share the fun with a pal. I'll bring you something else next time. We should do this again when you're free. Let's call it a night, shall we? Man, I'm gonna sleep like a log. Нядзеля. Усяго 4 дні. Зараз захаваемся яшчэ раз. Пачынак пачынаецца. А колькі ў іх гэта... О, пайшла касцана. Junpei-kun? Ah, hey Fuka. What brings you here? Чаму ты тут? Нічога такога. I've been coming here a bunch lately. Я даволі часта апошнім часам сюды прыходжу. Гэта тое месца, дзе ён сустрэўся з Sketchbook? Чидоры. Вось. Ці гэты скетчбук, ён... Так. Yeah, this is where Chidori and I Гэта first тое met. месца, дзе мы ўпершыню з Чидорой сустрэліся. What are you doing here, Fuka? А ты што тут робіш, Фука? Oh, I went home for a bit. I've been going back a lot recently. Я толькі схадзіла, з'ездзіла дадому. Я апошнім часам даволі часта вяртаюсь туды. Oh yeah? You know, you've really Ведаеш, changed, ты Fuka. вельмі моцна змянілася, Фука. You're a totally different person from when you first showed up. Ты зусім іншы чалавек у параўнанні з тым, якога я пабачыў у першы дзень. I am? Няўжо? Honestly, you were kind of a wimp before. But now, you're something else. Вімп гэта па тыпу як, вімп неўдалае слова, ён вельмі неўдалае слова падабраў. Вімп, па-мойму, гэта па тыпу як плакса. Калі так паглядзець, калі сур'ёзна, ты была трошкі як, вось гэты вімп, я магу зараз не мець рацыі. Але зараз ты зараз нешта зусім іншае. Я нават не магу гэта апісаць. You've changed too. Ты таксама змяніўся, Джунпэй. Yuka-tan said the exact same thing, but... Юка I таксама just сказала don't see тое it ж самае. myself. Але я такого ў сябе не бачу. I mean, just the other day I was freaking out and throwing all that blame around. Я маю на ўвазе, проста вось літаральна пару дзён таму я злаваўся і абвінавачваў усіх навокал. I'm a real piece of work, aren't I? Я даволі складаны, так ли? That's not true. Гэта неправда. Man, I was so damn scared. Я быў настолькі Just couldn't get my напужаны, shit together. нават сабрацца не мог. I know. Я ведаю. I hate to admit it, but even now, I can't help Мне but цяжка гэта scared. прызнаць, але нават зараз мне ўсё яшчэ складана быць ненапужаным. Нюня, вось гэта лепей падыходзіць. Мне падаецца, вімп мне падаецца нешта такое па тыпу, як такое адчуванне дае. Я шмат якіх слоў не памятаю, як іх перакладаў. Я перакладаю больш як тое, што я мае па сэнсу. Я не ведаю, просто я прызвычаюся чытаць ангельскую, не прызвычаюся я перакладаць. Вось. Ужо за столькі стрымоў трошкі стала лепей, шмат што ужо перакладаць атрымліваецца не настолькі праблемна, але ўсё яшчэ. Некаторыя словы яны, скажем так, неправільны сэнс перадаюць, і іх не той, каб часта сустракаеш. Напрыклад, вімп. You're only scared because you're choosing not to run away. Ты напужаны толькі таму, што ты абраў не бегча. We all feel that У сэнсе way. не пазбягаць. It's nothing to be ashamed of.
Мы усе гэта адчуваем. Тут няма чаго як стыдзіцца. Fuka. That's why I want to protect everyone. За гэта я жадаю абараніць усіх. After all, the dark hour is horrifying. Калі to think падумаць, about, isn't it? цёмная гадзіна пужаючая, But our personas awakened. але нашы персоны будзіліся, і мы зараз тут. The future hasn't been written in stone yet. Будучыня не напісаная ў камяні. Ну, як это, у выраз, які ў ангельскім адзначае, што гэта не ўсё дакладна. And I want to be true to myself. І я жадаю быць, як это, true to myself. Гаварыць сабе, гаварыць самой сабе, быць справядлівай самой сабой, чэснай. True to yourself. You're really something, Fuka. Let's fight together. Блін, нават уже Джунпэй зараджаны на шчырай. Вось, выбачаюсь, так. Okay. Нават уже Джунпэй зараджаны на бойку. Але мы зараз такі абламаем усім кайф спецыяльна, каб пайсці ў дрэнную канцоўку. Толькі нашае шоу пойдем паглядзім. Я спадзяюся, не будзе по тыпу... Я уже прагаворыў у гэтым. Я баюся, каб не было такога, што мы потым яшчэ 2 месяца граем, гуляемся да таго моманту, калі гульня проста не скончыцца раптоўна. За 99 тысяч йен? Ну, чаму бы не, у нас шмат грошай. Давай і ўсё. Не. Захапаемся. Я нават... Ну, добра, яшчэ некалькі дзён ёсць, скучаць ўсё некалькі катсан будзем. Ці ёсць хтосьці, хто жадае з намі час пабавіць? Хто-небудзь? Хоць хтосьці? На жаль, не той, каб шмат такіх персонажаў. Давайте вось... з зоркай пабавім час. Ой, Тарас. Зараз хутчэй за ўсё будзе сцэна, якую мы ўжо бачылі. Распавядзе пра сваіх шматлікіх братоў сясцёр. Так, это ўжо бачылі. І то, як ён бянтэжся, каб быць... Ну, ён нават аддаліўся ад астатняй каманды, каб стаць яшчэ мацней, бо яны не вельмі сур'ёзна ўспрымалі іх трэніроўкі. Welcome back. No. Okay. Усе літаральна зараджаныя. Давай-ка... Я буду захоўвацца зараз літаральна малю кожны момант. У нас... Вітаю, Котсін. Дзякую вялікі за падарунак падпіскі. І яе атрымаў Nine Ravens. Nine Ravens не ведаю, ці ў чаце ты зараз. Так. Мада у нас нічога новага не атрымае. Конец, джумпаем пойдем. Holy crap, it's cold out here. Hey, Kormaru, mind lending me your fur coat? Кармар, не желаешь поделиться со мной своим футром? Make up your mind yet? You don't have to tell me now. Just saying. Days getting... Я ведаю, вже засталось тут 4 дні до того, як ми будемо все вирішати. Буде йому сюрприз. Так, я сподіваюся, йому сподобається. Ён у одного чоловіка просунув гульню там на 30 тисяч, і зараз ще другую зараз пушить, тому йому вельми допоможе це додаткове. She's pretty tough. Or I guess she got tougher over this past year, huh? Talking to her was like that last little shove I needed.
Дякую яшчэ раз вялікі за падпіску. Girls are tough. That's no joke. Don't worry, dude. Huh? Як звычайным зараз і Джунпэй падзяліўся з намі, што ён празмаўляў з Пулкай і што яны зараджаныя ўсе такія на тое, каб усё ж такі змагацца, але мы тут дзеля дрэннай канцоўкі, таму абламаем ім кайф. Зноў ніхто не жадае час бавіць, ну што ж такое? Ну хоць у молях хтосьці будзе. А, вось гэта непрыемны. Окей. Давайте захаваемся. Але навошта? Я ж просто з ім час пабаўлю. Я нават прапушчу яго дыялог. Welcome back. Так, ці вырашыў я, што ж збіраюся сказаць яму? Так, я ведаю. На 100% ведаю. Так. Salut. Кіріджа? А, пачакай-ка. I see. Пачакайце-ка, можа нехта жадае пачытаць штосьці? О, Джунпэй. Yo. Ну, давай пачытаем з ім, хутчэй за ўсё нічога не дасць. Ну так, нічога. О, нам яшчэ пашанцавала, літаральна перад Новым годам выраслі раслінкі, якія мы на даху трымаем. Не, давайте бульбу в этот раз посадим. Ось она. Родненькая. И у нас есть два персонажа. Хутчэй за ўсё гэта зноў будзе гэта таўсцяк. З ім будем адносіны трошки падвышаць. Альбо, у нас жа зорка ёсць як варыянт. Навошта з ім? Поехали. О, Коцін, я нешта прапусціў гэты момант. Я чытаў пра хваробу. Я чытаў, але я думаў, што ўжо даволі даўно скончыўся. Неяк-то я так і гэта сабе ўяўляў. Як горлат, я разумею так, ну, яно хоць і можаш размаўляць, але як увогуле працэс? Ці становіцца лепей? Так, а дзе зорка-то? Ён жа тут павінен быць дзесьці. Няўжо гэта толькі старая пара? А давайте мы давно до іх не завітваць, давайте просто зазірнем. Просто наведаем, чаму бы не. Looks like today's gonna be a great day. I'm so happy to see you. Make yourself at home. Посидели, потрындзелі з імі, а то іх не бачу ўжо некалькі месяцаў. Welcome back. 2 дні. Ну вось тут, мне падаецца, будзе ідеальным момантам захавацца. Я спецыяльна перанесу гэта, можа яшчэ пару раз перазапішемся, але я закіну гэта на асабістае захаванне. Вось тут 5 будзе
на вострові своєму. Так, відділ її. А ці ми яще зараз персонажі. У Джунпей зараз, я так розумію, його максимальне. Ні, виглядає. Магчыма, яшчэ можна палепшыць. Альбо не? Ну так, я бачу толькі 2 зорачкі. І у нас няма 2 зорачак толькі у Міцуру. Дзіўна. Што такое Міцура можа яшчэ рабіць, што мы прапусцілі актыўна з ёй? О, блин, хворить на ногах. Такое себе. I bet these taste really good when they're freshly harvested. Блин, ну так, я не ожидаю, каб ты хутчэй уздаравела. Бо гэта жорстка. Я магу толькі паспачуваць, таму што хоць у мяне да халеры праца, але я хоць не хварэю. You got a sec? Так, у чым праблема? Іду. Morning. I've got good news. У мяне добрыя навіны. Aegis is coming back today. Айгіс вяртаецца сёння. Вау, гэта вельмі добра. Дайце мне літаральна хвіліночку, зараз вяртаюся. Завучы здравей за нас усіх, блин, небяспечныя нейкія завучы. Як машыны. Так. Айгіс вяртаецца. Я нагадаю, Айгіс гэта наша сяброўка кіборг ваер з ценямі, але гэта яна літаральна запусціла ўсе падзеі ў гульне, таму што 10 гадоў таму, калі яна змагалася з адной з моцных ценяў, з увасабленнем смерці, яна змагалася на масту з ім, і у яе не атрымлівалася перамагчы, і тады яна адзінае, што яе атрымалася, гэта запячатаць гэтую цень у маленькім хлопчыке, які быў трапіў у аварыю на гэтым жа масту з-за падзей, з-за бойкі, якая там адбывалася. І гэты маленькі хлопчык былі мы. Вось праз 10 гадоў яна не тое адному пасад, а яна атрымала вельмі моцнае пашкоджанне тады, і адзінае, што ў праграме захавалася, гэта тое ж неабходнасць абараняць гэтага хлопчыка. Зараз яна ўсё гэтае памятае, але ўжо занадта позна. We're meeting in the lounge tonight. Don't forget, okay? See ya. Добра, сустрэнемся.
Зноў пайшлі. Калі там будзе зорка, з ім сустрэнемся. О, What's up? вось і ён. Yeah. А, гэта ўжо было таксама, мы ўжо размаўлялі. Тут ён не распавядае пра каманду, за якой ён пасварыўся. На жаль, мы прадзяўбалі захаванне. Я прадзяўбаў захаванне на папярэдні стрым. Зараз трошки некаторыя падзеі паўтараюцца. А вось Агіс. Sorry to have worried you all. Man, it's good to see you. It's been a whole month, you know? I was getting nervous. Няўжо месяц толькі прайшоў з таго моманта, як мы змагаліся на мосту. Мне падавалося там больш падзей. Me too. I was afraid I wouldn't see you again. I'm just a machine. I can always be rebuilt. Even if I'm completely destroyed, my programming data would still exist. Come on, don't talk about yourself like that. I was told she'd need another week for a complete recovery, but I had the work expedited. Tomorrow is New Year's Eve. Так, і завтра і I'm вирішаємо sorry for все. all the trouble I've caused. Mitsuru-san visited me while I was at the lab. I heard what happened. You've all been through so much. Have you been well? Well, given the circumstances, I'd assume not. Ну, все в порядку було. Really? That's a relief to hear. 10 years ago, What I did to you was... Зараз я не пам'ятаю її складання значно. But if I hadn't done what I did to you, you wouldn't be suffering like this. Її перепрошили? Ні, її не перепрошивали. Яна літаральна страціла памяць. Просто гэта... Пытанне, чаму яна памяць вярталася толькі пасля таго... Я так разумею, гэта просто сюжэтны ход такі, каб яна вярталася ўжо па-за момантам. Зараз яна, спачувае нам і разумее, чаму яна гэта рабіла. Ось. Просто калі яна вярталася, яе пасля той бойкі 10 гадоў літаральна яна была ў стазісе і яе не рамантавалі. І потым, калі яе адрамантавалі, вось не так даўно да пачатку падзей гульні, яна, ажыла і была... Я думаю, яшчэ прычынай можа быць блокіратары нейкія ставіў гэты наш прадседатель былы. Ён яшчэ мог паўплываць на яе страчаную памяць. На гэта гульня моцна адрозніваецца ад арыгінала? Не, я літаральна паўтараю яго. То бок, зараз можна проста гуляць у яе. Яна настолькі паўтарае арыгінал, што месцамі гэта нават незручна. То бок, гэта трошкі ўсё ж такі... У некаторых момантах гэта састарэлая гульня. У сэнсе сваім такім не геймплейным ўсё ў парадку, а вось у апавяданні сюжэта. Яна ўсё ж такі гульня свайго пакалення 2006 года. As for what Ryoji-kun said, Як сказаў Рёджі, have you already ці made a вырашыў ты decision? ўжо? Я нагадваю, у чым наше рашэнне нашай праблемы. I have a favor to У нас засталося прыкладна 2 месяцы да таго моманта, як на ўсю планету апусціцца Нікс, багіня цемры. Ночы, калі дакладна, але гэта без розніцы, тут яна, гэта персона ўсё ж такі, а не дакладна багіня. Вось. Калі яна апынецца тут, то усе людзі імгненна страцяць волю да жыцця. І проста перастануць, проста будуць як зомбі, літаральна. Проста існаваць, і памруць з голаду. Альбо што-небудзь, па тыпу, проста ўсё спыніцца, ўсё жыццё. Яны просто касметку падправілі. Чацвёртая ўсё яшчэ адрозніваецца. Чацвёртая ўсё яшчэ зроблена ў старым стылі. Няма яна і перавыдання. Дык вось. Галоўнае пытанне перад намі. Мы ведаем, што гэта адбудзецца праз 2 месяцы. І у наступны дзень, вось зараз я на гэтым моманце спыніўся, спецыяльна ствараю захаванне, таму што ў Новы год павінна быць вырашана. Мы будзем размаўляць з прадвеснік падзення. Гэта зборная па тыпу набор ценяў, які мы стварылі за працяг гульні і за нашых дзеянняў.
І ён, з-за таго, што мы яго трошкі ачалавечылі, ён прапануе нам два варыянты. Альбо Нікс немагчыма спыніць. Гэта як змагацца з канцэптам смерці, бессэнсоўная рэч. Але ён прапануе наступнае. Ён можа знішчыць цёмную гадзіну, і гэта значыць, што ўсе персоны, усе веды о цёмнай гадзіне і о тым, што адбывалася за апошнія год падзеі гульні, яны знікнуць з нашай памяці. Мы жывем спакойна свае два апошнія месяцы, толькі мы літаральна адзін аднаго амаль ведаць не будзем тады. Вось, у гэтым інтэрнаце. І наступае апакаліпсіс. Вось. Альбо мы пакідаем сабе гэтыя веды і пакідаем цёмную гадзіну і назіраем за падзеннем сусвета разам з усімі, ведаючы, што ён наступіць. Вось. Я думаю, што не ведаць аб канцу сусвета гэта прывядзе, таму што гэта выключае любыя варыянты нашага змагання з Нікс. Я думаю, што гэта як бы дрэнная канцоўка. Я думаю, я не ўпэўнены. Вось, і таму я яе зараз паспрабую. Калі Рёджы вяртаецца. Рёджы гэта увасабленне, чалавечае ўвасабленне гэтага прадвесніка. Ласка, убей яго. Яна адзіная, якая максімальна супраць забойства прадвесніка, а ён таксама канцэпт, ён не зусім як жывая істота. Ён прапанаваў забіць сябе, і наколькі памятаю, што забойства яго якраз такі прывядзе да знікнення цёмнай гадзіны. Вось. І Айгіс гэта першая, хто адзіная, мне падаецца, з усёй каманды, хто не жадае змагацца, з Нікс потым. О, як горача яна адстойвае гэту пазіцыю. Ух. Калі так значыць забыць усё. І ўсіх. Айгіс, аб чым ты гаворыш? Сур'ёзна. Это на цябе не падобна. Навошта я сюды прыйшла? Моя мэта бараніць людзей ад ценяў. Але зараз гэта відавочна, што я не магу перамагчы іх. Што я нават раблю тут? Неважна, наколькі як моцна я спрабую, але я нават не магу паплакаць за вас. Навошта вы спрабуеце змагацца, калі вы ведаеце, што гэта бессэнсоўна? Чаму навошта рызыкаваць усім, калі гэта прывядзе толькі да пакут? Вы проста выкідваеце сваё жыццё. Я не разумею. Мы не выкідваем сваё жыццё. Насамрэч, нашыя вочы накіраваны ў будучыню. Я не разумею. Магчыма, з-за таго, што ў мяне няма свайго асабістага жыцця. Які эмацыйны танк. Гэта няма нічога звязанага з тым, каб мець жыццё. Я машына створаная, каб абараніць людзей ад ценяў. Але з маімі магчымасцямі я не магу несці гэтую, як это, duty. Адказнасць? А чым маем это зараз? Я просто не ведаю. І ніхто не можа даць мне адказ. Вітаю, Найт Рэвенс. Вітаю з падпісачкай цябе. Так, у нас няма адказаў. Значэнне жыцця і смерці гэта не тое, што можа быць, чаму можна проста навучыць. Прымаць свае рашэнні складана, нягледзячы на хто, кім бы ты не быў. А ніякі выбар не ідэален.
But as long as we're alive, we gotta do something. Але пакуль мы жывыя, нам трэба нешта рабіць. When you see someone going through the same thing you're going through, you just want to help them. Калі ты бачыш, калі хтосьці праходзіць простую же рэч, што і ты праходзіш, ты проста жадаеш дапамагчы ім. That's how we plan on getting through this. І так мы і плануем прайсці скрозь усё гэта. Maybe that wasn't the best explanation, but that's the idea. Магчыма, гэта і не самае ўдалае раз'ясненне, але гэта ў гэтым увесь сэнс. That's У the гэтым idea. увесь сэнс? When I saw you collapse, I realized something. Калі я побачила, як ти упала, я зрозуміла I want to кое-чого. protect you, I guess. Я ожидаю оборонить Don't тебя, want to Айгес. forget about you. Я не ожидаю забыться на тебе. Fuka-san. There are times when you'll lose sight of your purpose and you'll have to search for it. Час от часу ти можеш страчувати, не бачить, переставати бачити перед собою твою мету, але тобі потрібно шукати її. But if you can't find it again, Але коли ти не можеш знову you її need to знайти, seek out a new purpose. тоді тобі потрібно повести і знайти нову. I'm not really one to talk, but I feel like Я не I той heard чоловік, something який important повинен this об этом year. говорити, але я лічу, що я навчився чомусь вельми важному у гэтым годзе. To truly live is to be willing to change. Каб And we сапраўдна have to жыць, make those choices гэта for значыць жадаць змяняцца. І нам патрэбна прымаць свае рашэнні дзеля сябе. Do you think I'll be able to change too? Ты думаеш, у мяне таксама атрымаецца змяніцца? You have changed Ты змянілася. so much. Have you Вельмі. noticed? Няўжо ты не заўважыла? You've even started speaking like a real Ты нават human. пачала размаўляць як сапраўдны чалавек. I understand what my purpose is now. Я разумею, чым моя мэта зараз. I'm a machine with the directive to live. Я машына з дырэктывай жыць. And the one issuing this new command. І адзіная праблема ў гэтай камандзе гэта я. І ў гэтым ёсць сваё рашэнне. I'll stare fear in the face and choose to live. І зараз мы абламваем літаральна, так трагічна ўсе вырашаюць, што яны будуць змагацца супраць Ніксам і такія, усё. Я буду глядзець страху ў твар і абяру жыццё. Это абяцанне, якое дала сама сабе. I'm not sure how I'll do it. Я не ўпэўнена, як я but гэта зраблю, perhaps that's a але part of магчыма, living too. гэта таксама частка жыцця. Yeah, it sure is. Так, гэта дакладна так. Это Battlefield Bad Company 2 В'етнам? Не, гэта Call of Duty Modern Warfare. Няўжо Афіна? Так, Афіна. Яе новая... Дагэтуль яна была... Яе персона была нейкая статуя, якая была перад уваходам у нейкі горад. Я ўжо не памятаю дакладна, у чым сэнс яе папярэдняй персоны быў, але гэта была драўляная статуя, якая увасабляла сабой... Яна была падаравана Афінай гэтаму гораду. Па тыпу так, як легенда гаворыць, нешта такое. І яна павінна была абараніць гэты горад, але зараз яна становіцца сама Афінай. І гэта цікава. Will you allow me to join you in this fight? Ці вы дазволіце мне прыяднацца да вашай бойкі? Да вас у гэтай бойкі. You've always been one of Бойцы. us. Ты жартуеш. Вядома, што можаш. Thank you. From now on, I stand with all of you. No matter what happens. Yeah! Зараз толькі захавацца. Так. Усё яшчэ атрымаем сабе асабістае захаванне. Толькі дзеля гэтага. Я так разумею, не толькі у нас шмат выбараў, што рабіць. Так. Усе па сваіх справах. I suppose.
Карамару, ну хоть ты. Блин. Ну давайте за компом посядем. А, блин. Давайте. Пум-пум-пум. Усё, день прыняцця рашэння. Где 500 отправляется на Kingdom Come? Дякую, Люсівер. Я не упевнений, як нік читати. Люсі або Лючі. Не упевнений зовсім. Так. Ну и что, это нас покинули просто без ничего. Давайте зоркой знов. Я сам не упевнений. Окей. Домовились. Гэта нам раз'ем, я просто пропущу. Бачите усіх гэтых людзей навокал? Іх там, ну, на жаль, так нас перасунули ў іншую сцэну. А ўсе людзі на вуліцах, іх становіцца ўсё больш і больш. Не кактусы добра, я згодны. Так, Рюджа вяртаўся. Час надышоў. А вось і ён. Даўно не бачыліся. 10 месяц прайшоў. Поўнач амаль тут. Калі яна наступіць, я страчу гэтую форму, і мяне больше не будзе існаваць. Ну што, ты вырашыў? Я буду чакаць у яго пакоі да поўначы. Што за кактус? Ёсць чалавек на твічы з нікам Кастусь, і яго чытаюць кактусам значна больш, чым патрэбна. Наведай мяне, калі ў цябе будзе твой адказ. Ryoji-kun. І яшчэ адна рэч. Не дазволь факту таго, што табе прыйдзецца мяне забіць, змяніць тваё рашэнне. Як я і сказаў, я знікну ў любым выпадку. Я не супраць таго, каб памерці. Так што табе не патрэбна бянтажыцца наконт мяне. Добра, я буду чакаць. Ты вырашыў? Так. Вам яно не спадабаецца. Ці ўсе астатнія вырашылі? Ну, гэта меркаванне Хіхіка мы ведаем, ён за той, каб змагацца 100%. Што тое ж самае з Юкары. Джунпой ўжо таксама перадумаў. Ну так, усе... Усе за той, каб змагацца. О, ім не спадабаецца. Зараз будзе. Я магу захавацца? Не, не магу захавацца ўжо. Блин, не далі такой магчымасці. Прайшло шмат часу з таго моманту, як мы апошні раз размаўлялі на вось так, у тваім пакоі. Хоць і тады ў мяне была іншая форма і іншае імя. Гэта так быццам бы усе вырашылі, каб пакінуць мяне жывым. Вы ўсе будзеце рызыкаваць сваім жыццём у бойцы, якую вы не можаце перамагчы.
Але усе яны зараз не тут. Але ты тут. I'll say this one more time. Я яшчэ раз скажу гэта. If you kill Калі ты заб'еш мяне, Тартар, цёмная гадзіна і ўсе ўспаміны вашых боек знікнуць. Заб'ем за тое, што замінаў спаць. Ну калі б мяне так столькі перашкаджалі спаць, то можа і забіў бы. Ён жа не, ён не толькі шмат з'яўляўся, ён з'яўляўся роўна перад кожнай поўняй, гэта прыкладна ў месяц там 1,5. Так. Заўтра вы ўсе прачнецеся як звычайныя школьнікі. Вы будзеце жыць у спакоі да самага моманту падзення. Але калі вы дазволіце мне жыць, вы правядзеце ўсе свае моманты жыцця да апошняга дня, ведаючы аб немінулай смерці. Нікс немагчыма перамагчы. Нават бессэнсоўна змагацца. Ты ўсё яшчэ думаеш? Альбо ты ўжо вырашыў? Так. Забіць. Шмаляем. Глядзім дрэнную канцоўку. То бок ты разумееш. Я думаю, глядзець у жыць і глядзець у будучыню гэта цудоўны шлях жыцця. Але гэта не значыць, што іншыя шляхі таксама неправільныя. Ніхто не ведае, які шлях правядзе да шчасця. Я вельмі шчаслівы, што я сустрэў цябе. Магчыма, гэта то... Ну я сказаў шчаслівы, але ён меў на ўвазе, што мне вельмі падабаецца, што я сустрэў цябе. Магчыма, гэта тое, што і адзначае быць шчаслівым. Я проста ўжо выкарыстаў гэтае слова. Дзякуй табе за ўсё. І зараз мы такія, яго. У мяне нават зброі няма. Ён тут сам у сябе толькі што шмальнуў. Так. У гэты момант усё спынілася. Усе мае думкі пачалі знікаць. Калі я прачнуўся, гэта быў звычайны мірны дзень. Звычайнае жыццё. Усё ціха змянілася. Оп! І мы паляцелі. А потым усе памерлі, так? Зараз так і будзе. Добра, што я баяўся, што можа быць такое ў гэтай канцоўкі, што нам прыйдзецца гуляць па тыпу усе пару месяцаў, там 3 месяцы атрымліваецца да канца. Ну як 3? Ну так, 2 поўных месяца і самы пачатак 3-га. Дзякуй вялікі, гульня проста праматала гэта ўсё. Pretty much all they do is frickin' study. Sure doesn't look like fun to me. Is that what we're gonna turn into next year? Man, why do I feel like зараз Джунпэй падымае такое, у яго ёсць адчуванне, што ён нешта забыўся. А ес мы ўвогуле не ведаем. Looking at us? Dude, she's pretty cute. How come I never noticed her before? What are you talking about? Аб чым ты размаўляеш? She's in the same dorm as us. Яна жыве ў тым жа самым інтэрнаце, што і мы. Wait, she does? Няўжо? What's І her якое name? яе імя? I don't know. Я не ведаю. Sheesh, then you barely know more than me.
Бо ти не ведаєш, навіть не ведаєш більше за мене. Anyway, it's always crazy in the dorms this time of year. With so many people coming and going. У будь-якому випадку, гэта заўсёды, як это, crazy, блін. Ладно. Oh yeah, did you hear? Sonata Senpai's moving out. Санада переїжджає. You know him, right? He's the captain of the boxing team. Ти ведаєш його? Він капітан боксерської команди. Yeah, not that I really talk to him. Так, але я не тільки шмат з ним розмовляю. Відомо, що усі, як це, ну, по типу, graduates, це ті, хто скончують школу, будуть покидати її. Kirijo Senpai's getting ready to move too. Кіріджа так само хутко переїде. Rijo. Oh, the student council president. She's in our Я dorm. літерально один одного не ведають. Просто живуть у одному інтернаті, а у нас увогуле наші відносини почались з того, що ми з'їхали в одному інтернаті, тільки з того, що у нас є персони. Man, what's up with that girl? Що не так з тою дівчиною? Hey there, are you looking at us? Глядиш на нас? Is something wrong? Нечто здарилося? Oh, no. А, ні, нічого. She looked like she had something on her mind, huh? Виглядало так, будь-то було їй нечто на умі. Wait, you think she might be interested in one of us? Почекай, ти не думаєш, що вона зацікавлена у кимсь з нас? Я упевнений, що ні. Man, you really know how to hit a guy where it hurts. Ти докладно ведеш, де ударить хлопця там, де буде пекче. Сьогодні опошній день для тих, хто скончує школу. Next, a word from the valedictorian. From Class D, Mitsuru Kirijo-san. Thank This last year, I accepted an important responsibility as Student Council President. When I first addressed you from this podium, Літерально нічого ми про її не ведаємо. I spoke to you all about seizing В этой версии. opportunity while you had the chance. Well, it must have been fate that intervened and gave me an important reminder of this. As many of you may know, my father unexpectedly passed away due to illness. Я не ведаю, чому її батько загинув. Ну, логічно, це To відбулося tell у the темну truth, годину. after losing my father, I also lost much of my self-confidence. I had overestimated my ability to handle everything alone, because I believed it was the right thing to do. І то, бок вона увесь цей час управляла всі свої проблеми у одинку. Few people can be that strong. There are times when we can't stand without the support of others. After my father's death, I received kind words from many people. You all taught me the value of allowing yourself to be cared for and protected. I hope to continue forward with the support of those around me. Ну, далі просто For стандартна us річ. graduates, it А, was не речі, truly an honor промова to є. share the last 3 years with all of you. А, до випускниці. Thank you so much for those wonderful years. Man, that sounds rough. I guess even the student council president cries too, huh? Hey, she's not here. Who's not? І вона не тут. У сенсі, кого нема. You know, that girl we saw at the front gate. Та дівчина, яку ми бачили біля виходу. I thought she'd be at the graduation ceremony. Я думав, вона буде на церемонії. Guess not. Oh, her. Well, there's a lot of people who didn't show. Actually, I'm surprised you didn't skip. Доволі шмат людей пропускає гэтае шоу. Я насамрэч здзіўлена, што ты не прапусціў. Стужку дадуць, я спадзяюся так. No shows, huh? Man, so that's gonna be us next year? Feels so soon. What are your plans, Yucatan? College? Які у тебе плани, Юка? Коледж? Я докладно не вирішила яшчэ. Добрый вечер, Берлінер. Мы зараз у персоне 3 глядзім дрэнную канцоўку. Зараз наступіць апакаліпсіс.
Але яны не ведаюць нічога аб гэтым. Yeah, sounds about right. You know how the student council president was crying? I can sort of relate, since my dad passed away too. But that stuff she said about seizing opportunities? Give me a break. How does she expect us to know what to do with that? I mean, yeah, it's important, but that's more for people who already know what they want in life. Well, at least one of us knows what he Што ў добрае wants. адбылося, мы яшчэ не спрабавалі, таму што я ўпэўнены, што дрэннае павінна скончыцца значна хутчэй. У добрай канцоўкі у нас будзе яшчэ прыкладна 2 месяцы гульні. Я ўпэўнены, што мы за адзін стрым не закрыем гэта. You seem to be getting along Але зараз мы well with a certain son. паглядзім дрэнную і будзем глядзець ужо, ну, такі больш працяглы шлях. What are you talking about? Nothing, Yucatan. Well, anyway, there's no hurry to decide what we want to do with our lives, right? Няма сэнсу спяшацца, каб вырашаць, што мы збіраемся рабіць сваімі жыццямі. Яны зараз літаральна, ну, проста звычайныя размовы, нічога такога, ну, за імі. Проста якія планы на будучыню, чым будзем займацца, тут яшчэ апошні год навучання застаўся імі, і яны выпускнікі таксама. If life is all about the pursuit of happiness, then knowing the truth isn't everything, right? Калі жыццё гэта шлях для шчасця, тады веданне праўды гэта не ўсё, правильно? Sure, we do what we gotta do, but if У we're нас taking шмат a чаго stand on рабіць, every але little thing, there'd be no end to it. Але калі мы будзем змагацца за кожную маленькую рэч, ей канца не будзе. In the end, it doesn't matter how you spend your time, as long Нема- as you're happy. Без розніцы, як ты бавіш свой час, галоўна, каб ты застаўся шчаслівым. І ці будзе яна добрай. Ну так. Усё ж такі, разважанне ідзе пра смерць. Гэта пра смерць пра, ну, такую апакаліптычным маштабе, так? У нас ёсць, мы абралі варыянт забыцца на ўсё і не ведаць, калі смерць наступіць. Добры варыянт, ну, такі варыянт, у які мы можам змагацца са смерцю, гэта не ведаць, калі яна наступіць, і мы будзем спрабаваць, тады у нас ёсць магчымасць хоць штосьці рабіць. Ну, вось, альбо вельмі дрэнна скончыць. Ось, такія два варыянты. Гэта, ну, просто разважанне наконт смерці ў маштабе планеты. No one's gonna fault us for choosing to live in the moment, right? Ніхто ж не адсудзіць нас за тое, што мы абралі жыць у моманце, так? Yeah, guess so. Так, я думаю, так. Man, that was some speech. Ну, вось гэта была прамова. To be honest, I'm not that strong on my own. And when I feel insecure, I get worked up. It's hard to explain, it's just how I am. Hey, I get it. Thinking never really gets me anywhere. When that happens, I just go do something fun and forget about it. You would. Everyone's so uptight these days. Ось такі напружені апошнія дні. Блін, тут я ўпэўнены, усе пакрыху адчуваюць надыход. They just need to chill out. You know, take it easy for a change. What are you gonna do if that plan backfires? I'll figure something out. But for now, let the good times roll. And on that note, who's down for karaoke, anyone? Let's celebrate our future. Celebrating is for the graduates. Well, I'll go if he goes. Hey, what's with the preferential treatment? Well, now you're coming whether you like it or not. I'll buy you a drink, all right? Так, пайшлі у караоке з імі. Ці будзе хоць штосьці, таму што смерць ад Нікс павінна была наступіць імгненна, то бок мы просто хоп і ўсё. І вось і тытры. Нічога не ведаючы. Просто канец. Окей. Я спадзяваўся, што будзе хоць якая-нейкая кат-сцэна, але не. У мяне
ёсць магчымасць неяк хоць паскорыць гэта? Не? У мяне няма магчымасці нават гэта паскорыць. Просто геймпад не адказвае ні на што. Што я рабіць павінен? Усё, сядзець чакаць? Yeah, I know that's a bad ending. That was the whole point. Вось вам дрэнная канцоўка, глядзіце, усе цітры без магчымасці паскорыць. Так. Ну, што зрабіць? Давайте сядзець, будзем чакаць. Я магу толькі спыніць гульню ўвогуле, ну, па тыпу Alt F4 і ўсё зачыніць. Давайте хоць што распавяду. Я не той, каб шмат чаго апошнім часам глядзеў, альбо, ну, увогуле. У мяне ёсць... Учора літаральна знайшоў дэмку гульні Super Fantasy Kingdom, нешта такое. Даволі прыкалдэсна. Прасядзеў нармальна як часу. Вельмі прыкалдэсная хрень, да я яшчэ вяртаюся. І яшчэ што бачыў, я паглядзеў на выходных Немону. Калі хто не ведае, на Netflixе ёсць Немона. Як гэта? Мульт, карацей. Мульт. Вельмі файны, даволі кароткі. 2 гадзіны нешта. З простай ідэі, але вельмі файна зроблены. Вельмі прыемныя персанажы. Дзеля Немоны можна проста глядзець усё. Калі не ведаеце, паглядзіце, я вельмі рэкамендую. Просто дзеля галоўнага персанажа можна паглядзець. Там дзяўчынка такая, панк. Ось. Гісторыя пра рыцараў, пачвар і ўсё гэта ў сеттынгу кіберрыцараў па тыпу 1000 год пасля апошняга забітага дракона, па тыпу вось такое. Прыкалдэсны сеттынг просты. Не, там няма, не думайце, што там вельмі глыбокае штосьці. Але гэта вельмі простая, прыемная гісторыя, якую можна вельмі прыемна паглядзець. 2 гадзіны правядзеце шыкоўна. Окей, я не ведаў, што гэта па коміксу зроблена. Я толькі, ну, вось, я пазнаёміўся з Немонай вось літаральна ў гэтыя выходныя, таму што я нешта дзесьці мне трапіла, альбо ў шорцах, альбо ў тыктоке. Просто нарэзачка Немоны, трошкі яе фраз, і я такі ачмурэнна. Толькі дзеля гэтага проста паглядзець. А там такога бы яшчэ больш. Я паглядзеў 5 сцэн невялічкіх, там вельмі коротенька нарэзаных такіх. А ў серыяле гэтага яшчэ больш, яна бясконца зажгае. Вось. Ну, імёнаў. Яны ж, тут да халеры людзей усё гэта робяць. Я нічога прапусціць не магу. Ну, нічога, пачакаем. Мне падаецца, зараз канец, так? Не, паляцела анімацыя, яшчэ аніматары. Добра. Вяртаюся да другой гульні, як яна. Super Fantasy Kingdom, нешта такое. Гэта рагалік. Такі піксельны. Інды хлопец адзін рабіў на працягу апошняга года. Там ён так і піша ў дэмке, у дэмцы. І чым прыкалдэс? Вы літаральна займаецеся будаўніцтвам каралеўства вельмі коротенька. То бок там адзін забег у вас можа займаць нешта 5 хвілін, 10 хвілін. Але вельмі хутка паглынае цябе гульня. Вось, будуецца каралеўства, у вас ёсць герой, які займаецца абаронай каралеўства, яго ахоўнік, і вы набіраеце розных персанажаў для яго абароны. За некалькі дзён вы хутчэй за ўсё фейліце, пачынаеце па новай, у вас трошкі больш адчынена, трошкі больш развіта каралеўства, пачынаеце па новай. І вы вось так працягваеце, як звычайна ў рагаліках. Каб я з назвы вас не падмануў, зараз хутенька, каб не спыняць надоўга гэтае. Super Fantasy Kingdom. Так, Super Fantasy Kingdom.
Ось. Дэмка не каштуе нічога, можаце спампаваць, там адчынена трошачкі зусім, можаце зацаніць, ці падабаецца ці не, просто рэкамендую. Я хутчэй за ўсё стрыма на паі рабіць не буду, бо рагалікі гэта штука такая, лепей самому патыкаць і нешта разабрацца. Комікс адрозніваецца ад мульта, але гэта праз змены самого аўтара. У стварэнні мульта аўтар сам прымаў удзел, бо мне складана сказаць. Мульт ачмурэнна скампанаваная, па тыпу у мяне не было адчування, што мяне чагосьці пазбавілі па тыпу нейкага важнага кавалку гісторыі, яна коротенька скончваецца і такая скампанаваная гісторыя, не развальваецца дзесьці надоўга нешта. Блин, приколдес. Я не думаў, што ў Німона нейкая глыбіня. Па тыпу, я падумаў, вау, ачмурэнна, нехта можа рабіць мульты. Просто даўно не бачыў такое нейкай простой гісторыі, якая не была бы такая зусім кліше. Хоць і не глядзіш на тое, што Німона даволі клішыраваная, але яна адначасова і клішыраваная, але не звычайным чынам. Ось. Рекомендую. Німону паглядзіце, калі будзе магчымасць. А у нас адміністратары яшчэ прыйшлі. Добра. Што ў мяне яшчэ? Я нічога літаральна не глядзеў. Гэта вось усё за апошнія, можа, 2-3 тыдні я новенькае штосьці нарыў. Ён прымаў удзел. Аўтар трансперсона і комікс і мульт літаральна рабіліся ў розныя перыяды жыцця, таму яна і розная. Ага. У меня было меркаванне, што гэта аўтар пра сябе спрабуе распавесці. Вось, ёсць там такое. А потым прыбіральшчыкі, так зараз будзе. Вось амаль. Добра, чакаем. Я пераспрабаваў усе кнопкі ўжо разоў 10. Можа, я нешта, нейкі асабісты. Калі гэта няма на геймпадзе, то на клавіатуры яшчэ паскладаней будзе. Зараз я на клавіатуры, можа, пашукаю, можа, нешта знайду. Не усялякія эскейпы, F1, F3, F4. Шифты, табы. Нічога. 0. Гульня просто такая. На нампадзе, можа? Не, няма. Вось зараз, калі ласка. Дзякуй вялікі. Так же канцоўка? Ну-ка. Усё ж таки будзе катсцена. Так. Калі вы загрузіце свае даныя захавання тут, вы пачнеце гульню спачатку. Гэта New Game Plus. New Game Plus магчыма рабіць нават з дрэннай канцоўкі. Не, мы не будзем захоўвацца. Зараз загружаемся за захаванне, якое спецыяльна зрабіць для гэтага. Так. Я гэтага мульціка чакаў вельмі доўга. І ўсе які там сабраў, у мяне быў максімальны результат. А потом ён проста перазапусціўся. Клятая гульня. Я тут столькі часу на яе патраціў. Калі што, рэферэнс на гульню, якая быццам бы скрадзена, я не памятаю, электроніка выпускала, мне падаецца, Воўк, ну пагадзі, Воўк ловіць яйкі, вось гэтае. Ось. Было меркаванне, што калі набраць там, не памятаю, колькі максімум, магчыма было нешта 100. Не, пачакайце-ка. Там, пачынаючы
Не памятаю ўжо, блин, пра колькасць не памятаю. З нейкага пункту пачыналіся здароўі дадавацца, а потым увогуле проста рассацілася гульня. Вось. А ў выніку ніякага мульціка там у канцы не паказваюць. Так, у нас адзін дзень. Мы зноў ідзем, бавім час з кімсьці. А, ну мы тады пайшлі проста да кампа. Мать адразу сказала, што там нічога няма. Не, мне падабалася гуляць, а потым я даведаўся, што там нешта ёсць. Я страціў шмат часу на тое, каб паспрабаваць ўсё ж такі выбіць яе. Ну, як, я сам не верыў. Я думаў, што гэта міф. Але упэўніцца хацелася сваімі рукамі. І ў выніку... Усё ж такі момант расчаравання нейкі пэўны быў. Так, мы уже ведаем, что у нас тут будем. Ну что, поехали? У нас еще 2 месяца. Але зараз мы уже будем змагаться за існаванне свое. Так, няўжо... Мы ж з кімсьці час бавілі. А, ну, со спортсменом гэтым. Не? Яго няма. Тады тоўсты. Можа не тоўсты, можа упітаны. Король бургераў. Гурман. Вось. Ён занудны. Вось у ім праблема асноўная, што ён занудны. А вось і Рёджа. Ну, эту сцену мы ўсё вы ўжо бачылі. Тут можна ўсё паскорыць насамрэч. Калі гуляць гульню ўжо не першы раз і потым поведаць дыялогі, то скіпаецца шмат чаго. Мне падавалася нават у 5-й яшчэ больш чаго скіпалася. Нешта мне падавалася ў 5-й можна было нават прапускаць бойкі, калі ты ведаў, што ты плюс-мінус выйграеш. Там толькі нельга было нешта на ўзровень вышэй сябе прапускаць, нешта такое. Я магу зараз блытаць. There's still some time until midnight. I didn't want to have to show you this. Я не ждаў табе паказаць гэта, але ты не пакінуў мне ніякага выбару. Ну, штаны трымай на сабе толькі. Ты бачыш? Я не чалавек. Гэта літаральна персона, якая вылезла знутры нашага... Як ён? Арфея, калі ўпершыню мы прызвалі персону. Мы пазовем боксера, і боксер прыходзіць таксама штаны здымае. Я прынесу смерць гэтаму сусвету. Satiated, я не памятаю, што гэта значыць. До таго моменту, пакуль я поўнасцю не насычуся, можа? Я не памятаю, што satiated значыць. Няма сэнсу бянтэжыцца наконт таго, каб мяне забіць. Зараз падумай яшчэ раз. Няўжо сустрэча з Нікс гэта ўсё... Гэта тое, што ўсе астатнія жадаюць. Некаторыя рэчы ў гэтым сусвеце немагчыма змяніць. Гэта тое, што ты не можаш зразумець. Успаміны не высечаны ў камяні. А старыя магчыма замяніць на новыя, ствараючы новую рэальнасць.
Ці не лічыш ты, што лепей будзе спыніць усю боль і пакуты? It's up to you. Табе вырашаць. Only you. Толькі ты можаш зрабіць гэтае рашэнне. Now, this Зараз. is your last Гэта chance. твой апошні шанс. Tell me your answer. Дай мне адказ. Please kill me. Калі ласка, забей мяне. More than anything. Больш за ўсё, я не жадаю бачыць, як ты будзеш пакутаваць. After all, you're someone very special to me. Па-за ўсім, ты вельмі асабісты для мяне. Мне трэба вырашыць зараз. Мой адказ пакінуць усё як ёсць. I understand. Я разумею. As sad as I am to hear it, it's your life. Як бы не было мне шкада гэта чуць, гэта твоё жыццё. Ты можаш рабіць усё, што ты жадаеш з ім. I'll respect your decision. Let's get back to the others. Давай вяртаемся да I астатніх. need to tell you guys. Мне трэба about Nyx. Мне трэба распавесці вам усім астатнім, як сустрэцца з Нікс. Somehow, I knew that's what you'd choose. Нейкім чынам я ведаў, гэта будзе тое, што ты абярэш. Ну так, у мяне нават сумневаў не было, я толькі так і абіраў. I know you better than anyone after all. Я ведаю цябе лепей за ўсіх. I have this feeling like У мяне заўсёды было гэтае адчуванне, быццам бы я заўсёды жадаў пабачыць цябе зноў. that's why I came back to you as Ryoji. Таму я і вяртаўся да цябе як Рёджы. Maybe there really is some power out there that can do the impossible. Так. Магчыма, і існуе нейкая моц, якая можа зрабіць немагчымае. And if there is, I know you all have it. І калі яна і існуе, я ўпэўнены, што у вас яна ёсць. Oh, right. Here. І вось, я жадаю, каб у цябе было гэта. Музыкальная. Магчыма, гэта не самы лепшы момант, але я ніколі не думаў, што я буду адчуваць такое. Калі ты будзеш граць на гэтай музычнай, як яна, скрынке? Музычная скрынка. Я спадзяюся, ты ўзгадаеш мяне. Come on. Let's go. Everyone's waiting. Усе чакаюць. Добра. Ти можеш зараз створити Сатурн. Сатурнус, The Black Sun. Темне сонце. Окей. Yo, what's up, Ryoji? Побачить би яшчэ гэтыя унікальныя персоны, там іх аб'ядноўваць даволі марудна. Это складанае рашэнне, але і вам яго прынимаць. That's right. But it's impossible to defeat Nyx. Але гэта немагчыма перамагчы Нікс. We'll go as far as we can. We have to try. Мы паспрабуем зайсці як далёка, як мага, а як толькі мага. Трэба мы паспрабуем. Мы павінны паспрабаваць. You're the only one saying it's impossible. Personally, I don't care if it is. Ты адзіны, хто гаворыць, што гэта немагчыма. Што да мяне, мне без розніцы, ці гэта ўвогуле магчыма. Alright then. Ці яно так. Добра. It's almost midnight, so I'll make this short. Амаль поўнач, таму я распавяду хутка. I should tell you where to find Nyx. Мне трэба распавесці вам, дзе знайсці Нікс. She's at the very top of Яна Tartarus. на самай вяршыні Тартара. Я так і думаў, што нам спатрэбіцца лезці на самую вяршыню. On the promised day. У абяцаны You have to дзень make your way to the top of the tower. вам спатрэбіцца адправіцца на самую яго вяршыню. The promised day. Абяцаны дзень? It's exactly 1 month from tomorrow. Гэта дакладна адзін дзень пасля заўтра. Пачынаючы з заўтра, то бок, літаральна адзін месяц у нас ёсць. January 31st. Добра. 2010. У нас будзе месяц, каб парабіць Тартар, але мы і так уже даволі высока забраліся. On that day,
Nyx will descend to Tartarus. У гэты дзень Нікс спусціцца ў Тартар. And that's when the world І will гэта момант, калі увесь свет знікне. То бок, пачакайце-ка, 1 месяц у нас ёсць? Я думаў, што у нас ёсць, нам патрэбна 2 месяца пражыць. 1 month. 1 месяц. Tartarus is a gigantic rift in the night sky. It acts as a beacon to guide Nyx. Тартар — гэта велізарны разрыв у начных нябёсах. Ён працуе як маяк для каб прывесці Нікс. With the Appriser's arrival, З прыходам прадвесніка Нікс вучыцца. begins her descent. Нікс даведалася, што яе шлях быў падрыхтаваны, і яна пачынае свой спуск. And with her, she brings the demise. That explains why it's called the Tower of Demise. Окей. So what you're saying is, we can fight Nyx if we reach the top? То бок тое, што ты гаворыш, мы можам змагацца з Нікс, калі яна дасягне вяршыні. That's right. Так, But remember, але after памятайце. today, you'll be fighting against eternal despair. Але пачынаючы сёння вы будзеце змагацца супраць бясконцай Despair. Гэта адчаю з бясконцым адчаем. I've said it before, but Я ўжо Nyx can't казаў be гэта раней, defeated. але Нікс немагчыма перамагчы. When you come face to face with her, you'll finally Калі вы understand стрэнецеся з why. ёй, вы зразумееце чаму. And then you'll realize exactly what you're І trying потым to вы say зразумееце, against. супраць чаго вы насамрэч змагаецеся. We understand. Мы You разумеем. don't need to keep telling us. Табе не патрэбна гэта паўтараць. 1 month from now. 1 месяц January пачынаючы 31st. з сённяшняга. We won't forget. Well, I'll be going then. Тады я паіду. I want to leave you while I'm still in this form. А я жадаю пакінуць вас, пакуль я ўсё яшчэ ў гэтай форме. Ryoji-kun. I guess I'm sorry for all the pain and suffering. Айгес, I вибач put you through. за увесь боль і пакути, які ти адчула за мяне. I won't forget that you were my enemy. Я не забуду, што ты быў моим ворагам і маім сябрам. I guess. Thank you. This is probably the last time we'll get to see each other like this. Магчыма, гэта апошні раз, калі мы пабачымся вось так. But I'll always Але be watching заўсёды over you. буду назіраць за вамі. Well, so long then. Бывайце. Best wishes in the coming year. Найлепшых пажаданняў у наступным годзе. That's what you say on New Year's Eve. Гэта тое, што ты гаворыш у Новы год, так? See ya. That punk. We have 1 month until January 31st. We'll get through this together. Ну што, тады нам трэба высадка ў Тартар і прабіваць да самай вяршыні. Толькі невядома, колькі там яшчэ гэтых самых паверхаў засталося. У любым выніку я прабіўся настолькі, наколькі гэта было магчыма вось у дадзены момант. I am thou. І гэта максимум нашай арканы дурань. The bond thou hast nurtured hath finally matured. The innermost power of the Fool Arcana hath been set free. We now bestow upon thee the ultimate form of the Fool within thyself. Мы даем табе ультыматыўную форму дурня ўнутры цябе. Вучыць як ух. Мы зараз можам ствараць Сусану. І нейкага бога яшчэ аднаго. А што яшчэ за... Это што за аркана? I am thou. Thou art I. Thou hast established. У нас з'явіўся новы social link.
chooses to create persona of the Judgment Arcana. Угу. Справедливість. Але чому? Я зрозумів. Команда по знищенню Нікс. Перший уровень адносіно. Може нам форму переробити? Ну, у нас дагэтуль була по типу команда по нешта там знішчэнню теняў альбо барацьбі те саме змагары супраць нешта экстраардынарнага у нас команда называлася. Зараз у нас команда по знішчэнню Нікс. Good morning. Якая шэрая. Літаральна наш пакой гэтай галоўнай, яго каляровая схема змянілася. Oh, and Happy New Year. Yeah, let's make it a good one. Happy New Year to you too, Koro. Oh man. I totally overslept. Why'd I stay up all night watching that stupid movie? It was about zombies in Italy or something. Anyone else catch it? Why would I watch something like that? Is anyone gonna visit the shrine? Ти навідомий святиню, чому б ні? By enough shrines on my jogs. I'd say I'm covered. Yeah, I'll pass. I don't want to deal with the New Year's traffic. Oh, that's too bad. Yukari-san and the others are already there. Apparently, Mitsuru-san got kimonos for all of them. Kimonos, huh? Yeah, I'm gonna run to the store. Hold it. Huh? You're going to the shrine? I thought you didn't want to go through the trouble. No, I'm not. I'm just going for a walk. Ага. Окей. Ситуація наступна. Я так розумію, гэта нейкая традыцыя у Новы год з раніцы наведаць усе там святыні. Я не ўпэўнены, як гэта працуе дакладна. Але дзяўчынак не бачна, і яны ўжо адправіліся, яны там у традыцыйным адзенні будуць. І Джунпэй такі, ну, блин, не, я ўсю ноч не выспаўся, там, глядзеў фільм пра зомбі ў Італіі, нешта я стаміўся, не пайду я ні да якіх святынь, ні халера з імі. Вось, даведаўся, што дзесьці штосьці адбываецца, і такі, ну, я тады таксама пайду, і кіка такой, пачакай-ка. Oh, I'll go too. Усе пайдуць. Look at that. Turns out we all want to go after all. Where is it? Oh, I have directions. Sweet. Happy New Year! Let's all give it our best. Anyhow, you guys are late. We were just about to leave. Яны ўжо збіраліся сходзіць. Yucatan. What? Happy New Year. What's the matter, Iori? Kirijo-senpai, you look amazing. I feel like I'm... What's this feeling? На Контарні я книгу не читаў, ну, але і я думаю, што мне кніга таксама не спадабаецца. Я плюсую на тое, што люблю фэнтэзі, не ведаю, чаму Нарнія мне... І гледзячы на тое, што я разумею, што я кнігу не чытаў, я толькі па кнігу лічу, па кнігі, па фільму лічу, але я ўпэўнены, нешта не чапляе мяне. Happy New Year, everyone! I
kimono before. My obi isn't crooked, is it? Luca, wow, you look just... oh, wow. Hey, come on. This traditional clothing is quite interesting. However, it's difficult to move in. Ai-chan, considering what you usually wear, it looks even more amazing on you. Is that so? What is this odd sensation I feel? I'm so glad I came. Best New Year ever. Junpei-san, why are you acting so strange? Man, what a beautiful first dream of the new year. Right, Sonata-san? Yeah, I guess so. By the way, aren't you guys cold? Yeah, a little. But I think it's kind of helping me wake up. Oh, that's not what I meant. Junpei Вітаю, said вітаю, you вітаю в don't have чаті. any other layers. Other layers? Wow, aren't you just a great role model for Amada-kun? No, wait. Джунпей довыебывался. Так. У нас есть новый вариант тут потусить. Нешта, мне падаецца, альбо каляровая, ну, можа гэта толькі на Новы год, але каляровая схема зменена ва ўсяго. Святыня сама выглядала трошкі па-іншаму раней. Ну, па тыпу, яна таксама ж, такая ж была, але проста колеры іншыя. I drew a paper fortune. I'm sure. Так. Planning on heading back? All right. What? I didn't say that! Dude, don't go making stuff up! Planning on heading back? А, пачакайце-ка, ці магу я тут нешта ежу можа нейкую набыць? Нічого я набыць не магу. Нават дзіўная такая, як у нас уже ёсць. Атрымліваецца, што у нас ёсць... Ну так, вось 30, наши 30 дзён, рабі што хочаш, што жадаеш, ідзі наверх ежы, тартару і змагайся там. Окей. Цікава, ці шмат будзе катсцэн яшчэ ў гэты апошні месяц. І я не зусім разумею. То бок прыход Нікс яна павінна спусціцца на вяршыню тартара. А, можа ёй займе яшчэ цэлы месяц. Так, я думаю, што ей займе просто цэлы месяц спускацца скрозь тартара, таму што цёмная гадзіна гэта 1 гадзіна паміж днямі, то бок атрымліваецца ей будзе 30 гадзін на тое, каб спусціцца ўніз сама. Вось, каб дасягнуць зямлі. Вось, і такім чынам у нас і атрымліваецца, што так, там прыкладна 2 месяцы, плюс-мінус, яна і будзе сыходзіць з нябёс і спускацца на зямлю. Давайте я... Я зараз гледзячы на час. Яшчэ у нас ёсць часу трохі, хвілінак 20-30 мы дакладна можам пасядзець, таму зараз зраблю невялічкі перапынак зноў і вяртаюся да вас.
Я тут. I wished for a great year. Мяркоўваюць, хто чаго за... Я так разумею, што сэнс традыцыі ў тым, каб загадаць, што ты жадаеш у наступным годзе. А Фулка пожадала просто удалага I году. know it sounds boring, but that's what I really want. Я ведаю, што гэта гучыць сумна, але гэта рэальна такое, чаго я жадаю. That's what I wished for as well. І я таго ж самага пажадала. We all wished for the same thing. Пажадалі літаральна адной і той же самай рэчы. However, I'm not praying for divine help. There's nothing to worry about. I Нема have чаго utmost бянтэжыцца. certainty that we can do this. Я ўпэўнена амаль на 100%, што ў нас атрымаецца. Yeah, I know we can. We should get going. Нам трэба ісці. Добра. Зараз вось гэтым каляровай схемай цікава. Яна типу на наступны месяц Так, літаральна колеры змяніліся. Hello, this is Elizabeth. Вітаю, Елізабет. Там у нас трошки людзі загінулі ў тартары. Мы не змаглі іх выратаваць, таму што мы іх выратавалі на стрыме, потым я забыўся захавацца, і нам бы патрэбна было зноў бегчы, ратаваць іх па новай. Seems that a path that had been blocked off is І шлях now яшчэ open. адчыніўся. I thought it prudent to inform you. Well then, I wish you a safe journey. Так. У тартар у наступны раз. А мы можам адпраўляцца ў тартар? У прынцыпе, можам яго адразу проста адпраўляцца. У чым наша праблема, правильно? Захоўваемся. Паехалі ў тартар. Захаваюся дзесьці ў тартары потым. Я, вядома, не скончу яго за 30 хвілін, тым больш, што мы як звычайна прабіваць яго будзем. Ці ўсе гатовыя? Так, усе могуць ісці. Oh, yes. Marvel. I'm looking forward to it. Here are my requests. You must know. I will await a report of success. О, што мне па персонах? Можа я... Блін, мне ж случилось усім слоты занятыя. Так, амаль усё. Давайте об'єднаємо персони. Welcome to the Velvet Room. Мне падаецца так, у мяне знаёмыя таксама з кнігаўкі заказ бралі, і ніякіх праблем не было. Я дакладна сам не карыстаўся, таму дэталяў не падкажу. Так, такі варыянт можна ім проста напісаць. Так, а ці якія аб'яднанні? Давайте... It is a special persona you desire, is it not? Вось гэты, Сузанно. У нас такога няма. Ён адзін з асабістых. У мяне няма ўзроўня майго. Эліс. Літаральна Аліса. Окей. Цемра. Норн. Мада, які ух. Блин, а што такое? Гэта вельмі асабістыя нейкія. Black Frost? То бок гэта... я зразумеў, то бок гэта усе асабістыя персоны, зусім асабістыя. Локі. Яго адразу ўсе элементы, так? Але па аднаму.
Можемо його створити? Як ми його створимо? Рафаель і Кумбанда. What do you wish to inherit? Давайте возьмем. Яке просто возьмем йому. Атаку по усім. It appears it will receive an It's finally time. Що вони зробили з Локі? Ну як отримався. Так, занадто шмат надворот магчимосцяў стала. Давайте пазбавімся вось гэтай атручанай стралы. Гэта не вельмі патрэбна, яго пакінем. Так. Хто тут у нас такі? Хоу. Ага, на гэта патрэбна. Не, давайте будзем карыстацца вось гэтым аб'яднаннем, бо мы зараз тое, што нам патрэбна, знішчым. Так, яшчэ аднаго Локі можна стварыць. О, блин, ну чаму? Ой, сатану можна стварыць. 82, там, халера нейкая. 82 ўзровень. Мы такое пацягнуць зараз не можам. Што мы можам яшчэ зрабіць? Калі. 53 і у нас 8 ранг. Ну давайте об'єднаємо ось так. Ну так, нешта з дизайном у його такое собі згодне. Так. It appears it will Why, this is exciting, isn't it? Так. Цей позбавиться. Давай ось эту проберем. Контратаку. Отруту проберем. Месца для трох ёсць. У нас ёсць нізкага ўзроўня Квецалкатль, якія ўжо можна, у прынцыпе, замяняць на штосьці. Бо ён не будзе мацавацца нармальна. 57 вось тут аб'яднаем, так. Нават не гледзячы на тое, што мы страцім больш нават за гэтага. Так. It seems no new power. So it begins. Мы зараз трацім узроўнях на гэтым. Але потым можа заробім, таму што ён не гледзячы на тое, што Квецалкатль там высокого ўзроўня, але мы проста з сабой яго цягалі ўвесь час. Зараз Урель. Што яшчэ у нас? Урель і... Нехта... Можна нейку плюс? А, вось.
Ну, вішну можна отримати, тільки вішну 78 узроўня, а у нас 70. Ну, як звичайно. Ну, ладно. Are you finished? We look forward to your next Так, visit. гэта ён і ёсць. Гэта глаз Божий. Нейкі таксама даволі просты па дызайну. Быццам бы паляніліся. Так, ну што, пад'ём далей на вежу. У нас самы высокі паверх гэта 225. Мы ў папярэдні раз, падаецца, да самага верху і дайшлі. Адзінае, што не праверылі гэтую дзвер-манат. Вось і ўсё. I'm all ready to go. Let's get started. А, Метатрон, пачакай. Ну, зараз бултыніца будзе. Я не буду каментаваць, я не памятаю ўжо, я не ўпэўнены. Можа і Метатрон. Shadows understand the concept of teamwork? Я магу тут увайсці, так? О, я толькі зараз зразумеў. Мне ж каманду тут трэба сабраць. У мяне зараз нейкая халера сабраная. Ой, я тады зброю пазнаходзіў. А, як шкада, што я захаванне прадзяўбаў. Void Bastards адпраўляеце 1000. Мне падаецца ўжо такім чынам Void Bastards. Яны ўсё... Void Bastards то прабіваецца вельмі блізка да топа, то пакрыху адпаўзае, таму што пераганяюць іншыя. Дайце-ка я бухненька гляну. Бо я ўжо чакаў Void Bastards некалькі тыдняў таму, а ўсё ніяк. Дзе ён? Чаму я яго не бачу? Дзе ён? А, вось, 4-е месца, 24 000. Не наперсоніліся яшчэ. Мы зараз па сюжэту ў апошнім месяцы гульні нам літаральна гэта сказалі. Можа, не апошні, але я думаю, што блізка ўжо. Таму што мы будзем змагацца з Ніксі, якая прыйдзе на гэтую зямлю. Так, Void Bastards на 4-м месцы 24 800. Добра, трымаем у галаве. Нічого такого у мяне няма. Это ж я зброю яшчэ набываў. Я спадзяюся, не вельмі адстаў за гэтага, так? А не, у іх нармальна, нармальна. По ўзроўню. У Кен таксама, не, мне падаецца, я ўсё ж такі, дзякуй мне, я ўсё ж такі правильно зрабіў усё. А, добра, не сюди. Зараз мы вынесем гэтага. Увогуле, это праб'ем дзверы гэтыя полностью. І пойдем на наступныя паверхі. Балы фармить. Что их там фармить? Так. Отрутить усіх. Давайте ветер на усіх лежит. А ці гэта по ўсім ворагам, мне падаецца, по ўсім спрацуе. Локі, давай. Ось, магчымасці нашага як ён, Джунпэя. Ён зараз па ідэе у яго... А, яны заблокавалі. У яго верагоднасць картада павінна быць даволі высокая. Отруту давай. Усіх отрутили. Ідеально. Я вельмі удал момент абраў, каб атруціць.
Вони зараз самі собі і заб'ють. I'll go with Loki! What's next? Это у одного ворога. Это так само у одного ворога. Давайте ось так. Коли трапить. Там не той орол. Там зовсім інший. Так, світло ні. О, знайшов слабость. І гэтага слабасці мы не ведаем. Ну давайте проскануем. Няма гэтых слабасцяў. Там нават не орол. Оу. Ай, куды? Забілі. Зараз поднимем. Где она была? Там египетская богиня некая. Калі ў яго слабасцяў няма, то ў чым сэнс? Спадзявацца на крыт альбо просто прабіваць чым ёсць? Мне цікава, як гэтыя дзеці даведаліся, што каб актываваць навык, трэба страляць з пісталета сабе ў галаву. Ім дарослыя падказалі. У дарослых было даследаванне на гэтую тэму, і яны ведалі, што рабіць. Без жартаў, гэта літаральны сюжэт гульні. Так. Ну давайте хоць чым яго будем прабіваць. Блин, но трапить не могу. Больш за тое, гэтыя же пісталеты дарослыя ім і выдалі, каб яны сабе ў галаву стралялі. Вось такое яшчэ дабівачка наверх. Так, цудоўна дарослыя. Мы забілі такого аднаго, які сказаў нам, які нас і навучыў гэтаму. Не пашанцуем, можа, хоць крытанем. Да і хоць які-небудзь крыт сёння будзе, не? Не будзе. Повешаны. Так, атрымаем одну картку. Не буду. Чернобог. Ось, возьмем яго. Гэтыя дарослыя рабілі даследаванне, каб навучыцца кантраляваць цемру і зрабіць з іх, ну, як яны рашылі, што будзе машына часу зробяць, але зрабілі яны ў выніку халеру, якая павінна была выдаліць сусвет і перапісаць яго па новай. Успаміны. Адзін з даследавальнікаў пачаў разумець, у чым сакрэт ценяў. Яго інтэрпрэтацыя дакументаў скажонная, і мы, што і чакана даведацца ад нізкага чалавека. Мне падаецца, яго імя было Ікуцукі. Ну, мне падаецца, так мы ўжо глядзелі гэтую нататку. Ну тут увогуле каманда па выратаванню сусвету і выпраўленню ўсяго таго, што дарослыя нарабілі. Так. Лечимся. У лора персоны, так, у персоне уже некалькі разоў перапісвалі сусвет. Увогуле знішчалі яго і перапісвалі па новай. Ладно, як мінімум адзін я ведаю.
О, гэтай душнілы. Ой, не толькі не вы. Я зараз вельмі шчаслівы, што ў нас гэты самы зараз ёсць Локі, у якога там амаль усе элементы ў адну цэль. Так. У кагосьці вось супраць мяне 5 ворагаў. У кожнага з іх ёсць свая слабасць, але таксама гэтая жа слабасць звычайна лячэнне для іншага персонажа. То бок калі мы будзем біць аднім і тым жа элементам, мы будзем бясконца лячыць цэлы набор гэтых ворагаў, у якіх да халеры здароўя насамрэч. І вось час ад часу трапляць у слабасці. Нам трэба знайсці ўсе слабасці, я не памятаю, якія яны. Атрута, давайте, можа, хоць атруцім іх. Усё заблокавалі. Угу. Дзякуй. Берлінер, я не памятаю, ці быў ты на стрыме па Darkest Dungeon. Там ёсць даволі непрыемная праблема з гэтым самым. З тым, што тэксты арыгінальныя замяняюцца проста на плашкі тэксту. То бок, напрыклад, напісана не проста ангельскі варыянт гэтага тэксту, а проста замяняючы тэмплейт. І за гэтага даволі складана гуляць, асабісці, калі ёсць дапаўненне. Вось, я просто хацеў сказаць, што даволі такая непрыемная рэч, таму што некаторыя тэксты я просто не магу прачытаць за таго, што яна, ну, замена гэтая. Ці знойдзем мы нешта? О, крыт! Вау! Гэта значыць, што мы зараз пойдзем па крытам. Блок. Ну дзякуй. Дапаўнення пакуль не рабіліся. Не толькі праблема, што дапаўнення няма, а мне бы хаця бы бачыць арыгінальны тэкст. Бо я нават арыгінальны тэкста там не бачу. Там просто, ну, вось па тыпу вось гэтыя плашкі. Просто ў 4 словы з ніжнім падкрэсліваннем. Добра. Добра, без праблем. Ці можам мы... Тэургію... Каго можна трапіць так тэургіі? Трэба забіваць іх у першую чаргу. Давайте моцная атака і будзем усіх так слаба хадзіць. Колькі я з імі правазіўся ў папярэдні раз, гэта проста жэсць. Я думаю, зараз я скарыстаю шмат сканавання. Расканую усіх. Вось агонь. Так, я лепей знайду такім чынам, бо інакш я просто буду лечыць іх без конца. Я лічу на тое, што гэта шмат маны. Так, ты. Огонь. Локи. Твой момент. Так, павалілі ўсіх. Але у цэнтральнага, наколькі памятаю, няма нейкіх слабасцяў. І гэта трындзец. Оракул, давай-ка я яго выкарыстаем. Яшчэ далей атакі. Поўнасцю вяртае здароўе персонажа, яму не толькі патрэбна. Гэта... ну, добра. Лепей ўсё роўна... Чакайце-ка, у яго няма... у яго няма тэургіі. Блін, я падлічыў, што ва ўсіх ёсць. Дзе там? Хто он слабы да агня? Давай ты. Калі павалім цэнтральнага,
Калі павалім яго. Мы можам у адзін ход за галоўнага героя літаральна вырубіць усіх астатніх і прабіваць іх далей. Хтось слабы за святла? Не? Ніхто не слабы за святла. І паказваюць яны сярэдні палец. Ну, маім пашкоджаннем танк дакладна паказваюць. 100%. Нават самымі моцнымі атакамі мы амаль не прабіваем іх. То есть цэнтральны ўсё зламае всю мою камбінацыю. Яшчэ і лечыць адзін аднаго. Пачвары. Што у нас па тэургіі? У нас ёсць тэургія... Высокая верагоднасць апракінуць ворага. Вось давайте яе. Камедыянты наши. Так. Огонь. Чаму не абіраю нормально? Вось. І перададзім атаку Джунпею. Ось. Калі ласка, Джунпей, ты можаш вынесці вось гэтага ў цэнтры? Бесіць. Не, не атрымалася. І у яго высокая верагоднасць крыта. Не дапамагае. Так, огонь. Ну давай по цэнтральнаму, магчыма. Альбо ўсё яшчэ пратрымаем. Не упадзеш. Крыт. Атрымалася, у нас тэургія крытанула. Гэта значыць, што зараз мы гэтага перадаем. Ёсць, зараз мы па ўсім ударам. Это не блага, але здароўя іх столькі, што яны ўсё роўна смеюцца з мяне. Яшчэ атаку зніжаюць нашу. Так, чорный, ты у нас слабый до ветра. Давай-ка тебе ветром пробивать будем. Я зараз усю ману головного героя высажу только на этой бойце. Так, добре, передаємо атаку Джунпею. Калі ласка, давай. Вибій середнього. Не, не сьогодні. Будем працягваць біць у сярэднього за Джунпея.
Бо калі пашанцуе, ён крытом трапіць. Watch out! Your attack power's low. And now, let's go! All or nothing! That's it! Enemy down! What next? I won't lose! That's it! Enemy down! Ніяких критов. Просто 0. Я ще так підняв. Можа ўсё сканцэнтраваць на адным і забіваць гэтыя рукі, як я ў папярэдні раз біў. Head is spinning. What to do? Блін, треба здабаць статусы. Дзе ў мяне было? Ось ты. Ідэальна. That was close. You're hurt. Do you have any healing? Can't stop now. Агонь. Але не. Усё яшчэ спадзяемся, што ў цэнтральнага пытаннем. Ёсць. Knockdown from Поехали. Cocoon. Oh, why not? I'll go with. Try for some healing. Переключаемся на Локи. Бо у Локи ёсць усё. That's it. Enemy To down. do. Cocoon's enemy down. Persona. Ёсць. І зараз агульная атака. Угу. Працавала. Адзінае галоўнае, каб не пазабіваў людзей. Can't go down just yet. Ау. Hikaru-chan, are you okay? Keep it together. Так, переключаемся трошки на лячэнне, бо одну з гэтых рук мы уже забілі. Thanks. Нягледзячы на тое, што галоўнаму герою знялі літаральна амаль усю ману. Так. Атруту. А, яны блакуюць атруту. Ветер ужо слабасці да ветра няма, таму б'ем просто. А чаму рэлі зусім лячыцца яшчэ? Так. Тэургію па ўсім. І вось зноў Джека ў гэтых адправіць альбо фізічную атаку. Не, давайте паспрабуем. Не. Усё ж таки буду. Угу. Наступна фізічна магічна атака для аднаго ворага. Фізічную атаку па ўсім просто прагонім. Чыстыя пашкоджанні. Our leader took one out. What's next? Press against it. I'll end this. Call an enemy. One enemy down by Yamada-kun. Yamada-kun, hold your attack power Так. down. Зноў жа няма чым прабіваць за яе. Наклалі статусы. I'll go with. Ну, хутчэй за ўсё нічога спрацаваць зараз не будзе за гэтага статуса. О, няўжо спрацавала. Знялі. Нормально. Can't stop now. Let's go. Sorry, Ow. everyone. No! Can anyone help? My persona's ready. Пад'ём быў, так? Быў. Persona!
засталося ўжо трошки, усяго 3. У папярэдні раз я іх дзірубаў, мне падаецца, хвілін 10, можа 15. Ёсць крыт. Передаем атаку. Добра. Шукаем слабости, где наш Локи. Оп. Не памятаю дакладна колькі часу мы тады калупаліся з імі, але гэта значна хутчэй. Так, все персоны атрымліваюць больш статоў. Ну давайте. Няхай. Новые картки. Мне падаецца, тут павінен уже быць тэлепорт на гэтым паверсе, так? Адразу. Каля ўвахода, не? Так, каля ўвахода. Добра, тут я і захаваюся тады. У наступны раз у персоне будем пробіваць далей, бо наша мэта за 30 дзён прабіцца да самага верха. Мы не тое каб далёка ад яго, таму я думаю, за 1-2 начы мы хутчэй за ўсё праб'емся. Вось, калі я яшчэ асабіста не буду ў усякія дзверы хадзіць бясконца і памерці, ну паглядзім яшчэ. Мне падаецца, будзе яшчэ, ну, знікс, бойка фінальная. Нават нягледзячы на тое, калі мы знойдзем шлях да верху, да самага, у нас все роўно трэба будзе кудысьці цэлы месяц патраціць, таму паглядзім. Гэта хутчэй за ўсё будзе альбо, ну, дзесьці прыкладна у нас па-рознаму атрымліваецца, я не ўпэўнены, гэта можа быць пара стрымоў да канца. Не ведаю. Вось, паглядзім. Добра, а на сёння я вас буду перадаваць далей. Паглядзім, хто у нас чым займаецца. Сёння мы паглядзелі дрэнную канцоўку, да, добрай засталося у параўнанні з усім, пра што мы прайшлі, ужо фігня. А чаму нікога няма? Што здарылася? Так, ну добра, а на ютубе? І на ютубе нікога не бачу. Блін, ну шкада. Мне падаецца, павінен маланток быць сёння, не? Так, зараз зазірнуць і ёсць у яго. І у яго сёння ў трансляцыях нешта нічога не вісіць. Шо, куды ўсе падзеліся? Добра. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Заўтра, я не ўпэўнены, што будзе заўтра, таму што мы прайшлі з Alone in the Dark і зрабілі выпрабаванне, таму з Alone in the Dark мы скончылі на гэты момант, мы не будзем яго кранаць, пакуль не выйдзе апошні эпізод. Там пытанне яшчэ, там ёсць дапаўненне, яго пакуль кранаць не будзем. Вось, вяртаемся да гульні, калі будзе яшчэ дадатковы контента дастаткова, і тады яшчэ паглядзім. Плюс яшчэ файна было бы дачакацца перакладу. Вот. Середа маленькая пятница, там усе адпачываюць, ну лагічна. Так, магічык будзе. Мне падаецца так, што будзе. То бок праз 10 хвілінак літаральна. Давайте я трошки, ну я 10 хвілінак размаўляць дакладна не буду, але трошечки планы распавяду. Заўтра яшчэ вырашу, што будзе. Не ведаю, як у мяне па планах. Магчыма, Darkest Dungeon, альбо мы, падаецца, дэмкі ўсе паглядзелі, якія былі на фестывалі, якія, ну, ось The Alters мы паглядзелі, Hollywood Animal. Таму хутчэй за ўсё вяртаюся назад да Darkest Dungeon. Альбо калі нешта яшчэ пад руку трапіць, бо я зараз не без бібліятэкі, я яшчэ не вырашыў сам. Вось.
А ў пятніцу, як звычайна, ну тое, што перамагло ў чацвер, таму паглядзім. У нас зараз у лідарах знаходзіцца The Longest Journey, таму высокая верагоднасць. Я яшчэ пераправеру, каб захоп увесь добра працаваў. Kingdom Come таксама усталявана ўжо і чакае, і Firewatch мне трэба будзе усталяваць, таму што яна была на папярэднім кампе. Вось, але я спадзяюся, захаванні ўсе засталіся. Калі не, то буду сядзець здабываць іх назад. Вось. Добра. Жадаю вам добрага вечару і пабачымся заўтра. А магічык будзе праз 10 хвілінак літаральна. Дачакайцеся яго. Я магу ўвогуле, ці ёсць такая магчымасць адпраўляць рэйд на канал, які я зараз не онлайн? Хутчэй за ўсё няма? Ну так, няма ў мяне такой магчымасці. На жаль, на жаль. Ну добра. Гэта Данайн Рэвенса. Я зараз проста спасылку пакіну на яго канал, каб вы не загубіліся. Так, где он был у меня? Вось. Вось его канал. И зараз посылочка у чате. Катошки, так. Катошки млеют от жары. Они расплавляются по крыху. А вось зараз адпачываюць спяць амаль увесь дзень. Ну все, добра. Добрага вам вечара. Я пошел.